На карце нашай краіны Міншчына жывое сэрца яе, сэрца вялікае і натхнёнае. І сёння пульсаванне яго жыцця немагчыма ўявіць без горада, які аблюбаваў сабе некалі месца на скрыжаванні дарог і не сышоў з яго, не знік з зямлі ні пад якімі бурамі і грозамі стагоддзяў. І вось ужо 620 год стаіць ён сучасны і светлы, радасны і ўзнёслы, і ўсім сваім поглядам нібы сцвярджае, што дадзенае яму нейкім прарокам імя маладзечна не выпадковасць, а ў пэўным сэнсе заканамернасць. Насычаны энергіяй сэрцаў, духам розуму дзядоў і прадзедаў нашых, сёння гэта горад, які ўмее працаваць і адпачываць. Горад таленавітых і натхнёных людзей, горад артыстаў і музыкаў, мастакоў і паэтаў, горад светлых твараў і шчырых усмешак, горад, які ўсім сваім жыццём заслужыў яскравага словазлучэння. Горад сонца. У самым цэнтры культурнага жыцця маладзечна, безумоўна, знаходзіцца установа, якой сёння спаўняецца 50 год. Жамчужынай культуры і мастацтва нашага рэгіёна назвалі нейку прэсе маладзечанскае музычнае вучылішча імя Міхала Клеафаса Агінскага. Але ж самы каштоўны самацвет нараджаецца з маленькай пясчынкі, і патрэбны час і вялікія намаганні, каб ён заблішчэў. У гэтым складаным працэсе ператварэння безумоўна ўдзельнічаў увесь калектыў вучылішча і, канешне ж, яго кіраўнікі: Грышаеў Рыгор Михайлович, Сушкевіч Іван Степанович, Школьнікаў Леонид Ефимович, Шунтаў Анатоль Феликсович, Шпадарук Юльян Федорович, Кириленко Эдуард Васильевич. З 1980 года і па сённяшні дзень вучылішча ўзначальвае Рыгор Семёнович Сорока. Я помню, Григорий Александрович совсем молодым человеком, когда у нас возникла необходимость назначить нового руководителя Молодеченского музыкального училища. Я тогда, работая заместителем министра культуры Беларуси, встретился с ним и предложил ему эту должность. Его реакция была мгновенной: нет, я этим заниматься не буду, нет, я хочу заниматься творчеством и так далее. Но все-таки, поговорив, я его склонил к тому, чтобы стать директором. А сегодня могу только с гордостью об этом вспоминать и благодарить его за неимоверную интересную работу, которую он провел за эти годы. На сённяшні дзень Рыгор Семёнович Сорока адзін з самых аўтарытэтных кіраўнікоў навучальных устаноў сістэмы Міністэрства культуры Рэспублікі Беларусь. Выпускнік Маладзечанскага музычнага вучылішча, ён асоба вядомая ў музычным свеце Беларусі, а таксама далёка за яе межамі. Яго імя асабліва на слыху сёння, калі навучальная установа, якую ён узначальвае вось ужо больш 28 гадоў, знаходзіцца ў творчым росквіце. Можна толькі здзіўляцца, як удаецца Рыгору Семёновичу мэтанакіравана і няўхільна ажыццяўляць самыя смелыя праекты. Гэта прысваенне Маладзечанскаму музычнаму вучылішчу імя Агінскага, усталяванне мемарыяльнай дошкі і помніка гэтаму знакамітаму музычнаму і грамадскаму дзеячу, адкрыццё ў вучылішчы аддзялення дэкаратыўна-прыкладнога мастацтва, генеральная рэканструкцыя вялікай канцэртнай залы вучылішча, стварэнне маладзёжнага музычнага тэатра, адкрыццё на базе нашай установы філіяла Акадэміі музыкі. І ўсё гэта пры тым, што Рыгор Семёнович таленавіты музыкант, цалкам адданы справе музычнага мастацтва. Ён паспяхова працуе з разнастайнымі музычнымі калектывамі. Некалі гэта камерны аркестр народных інструментаў, а зараз сімфанічны аркестр, маладзёжны музычны тэатр. За плённую і творчую працу Рыгор Семёнович Сорока ўзнагароджаны ганаровымі граматамі і дыпломамі, ганаровым знакам Міністэрства культуры Рэспублікі Беларусь. Яму прысвоена ганаровае званне «Заслужаны дзеяч культуры БССР». Рыгор Семёнович Сорока – лаўрэат спецыяльнай прэміі прэзідэнта Рэспублікі Беларусь у намінацыі за ўклад у развіццё міжнародных культурных сувязей Беларусі. Яго шматгадовая плённая праца адзначана самай высокай урадавай узнагародай – ордэнам Франциска Скарыны. Я вспоминаю это училище
примерно 30 лет тому назад. Я хорошо помню состояние, хорошо помню руководство этого училища, я хорошо помню, чем занималось и на каком уровне училище занималось. Я не хочу обидеть всех тех, кто раньше работал, но училище все-таки вторым планом проходило по республике среди средних специальных учебных заведений. Сегодня я могу уверенно сказать, что это лучшее училище в республике, лучшее. Сёння музычнае вучылішча мае выдатную матэрыяльную базу. Навучальны працэс праходзіць у будынку, які за апошнія дзесяцігоддзі ператварыўся ў сапраўдны храм мастацтва. Навучэнцы-выкладчыкі карыстаюцца бібліятэкай, фонды якой налічваюць больш за 83 000 экземпляраў. Створаны шэраг новых кабінетаў, сярод якіх сучасны камп'ютарны клас, метадычны кабінет, кабінет псіхолага. Больш за 60 класаў абсталяваны для групавых і індывідуальных заняткаў. Адміністрацыя вучылішча удзяляе вялікую ўвагу удасканальванню інструментальнай базы. Штогод набываюцца музычныя інструменты лепшых фірм-вытворцаў. На сённяшні дзень вучылішча мае 100 піяніна, 26 раяляў, набыты высакаякасныя каштоўныя інструменты духавой і ударнай груп. Усяго куплена інструментаў на суму 750 мільёнаў рублёў. Для паўнацэннай работы аддзялення дэкаратыўна-прыкладнога мастацтва абсталявана майстэрня малюнка, жывапісу, тэхналогіі матэрыялаў і кампазіцыі. Сёння калектыў выкладчыкаў цыклавой камісіі складаецца з выдатных педагогаў, майстроў сваёй справы. Геннадзь Фёдорович Селядзец і Владзімір Іліч Цясленка ўваходзяць у суполку прафесійных мастакоў горада Маладзечна, якая працуе пры Саюзе мастакоў Рэспублікі Беларусь. Старшыня цыклавой камісіі Людміла Мікалаевна Валковіч-Борыс, а таксама Наталья Львовна і Елизавета Львовна Чырвонцавай, члены Беларускага саюза майстроў народнай творчасці. Навучэнцы аддзялення прымаюць актыўны ўдзел у гарадскіх, рэгіянальных, рэспубліканскіх выставах. Шэраг работ экспанаваўся ў міжнародным цэнтры імя Рэрыхаў у Маскве, дзе яны мелі вялікі поспех. За якасныя работы з паперы, саломкі, льну, дрэва навучэнцы аддзялення атрымалі прэміі спецыяльнага фонду прэзідэнта Рэспублікі Беларусь па падтрымцы таленавітай моладзі. Выставы і конкурсы з'яўляюцца паказчыкам высокага прафесіяналізму выкладчыкаў і навучэнцаў цыклавой камісіі. Калі паглядзець на вучэбны корпус Маладзечскага училища, дык можна па-добрым пазайздросціць. Калі паглядзець на абшчэжыцце, дзе пражываюць студэнты, можна пазайздросціць. І само, як мы ведаем, само па сабе нічого не робіцца. Это робіцца, конечно, ў першую чаргу кіраўніцтвам музычнага училища. А там уже многія гады працуе нястомны чалавек, нейкі чалавек, які адрозніваецца ад нас усіх сваёй неўрымслівасцю, сваім жаданнем зрабіць як мага больш унесці культуры у не толькі у горад Маладзечна, але увогуле быть осветником. Ему удается таким образом организовать коллектив, что все трудятся во имя общей цели, во имя того, чтобы планку художественного исполнительства, планку подготовки кадров все время повышать. Я убежден, что никакой коллектив сам по себе показывать высокие результаты не сможет. Никак. А это возможно только при сочетании очень умного, талантливого руководителя. Сегодня, слава Богу, такой руководитель в вашем коллективе есть. Григорий Семенович, он не только прогнозирует, не только умеет концептуально разработать линию поведения своего коллектива. У него есть неимоверный дар
уметь организовать еще и выполнение вот этих концепций, этих решений. Мне вельмі прыемна сёння павіншаваць найлепшыя навучальныя установы нашай краіны маладзечанскае музычнае вучылішча з нагоды яго 50-годдзя. Вельмі прыемна, што гэта вучылішча мае гонар насіць высокае званне кампазітара Агінскага. Мне вельмі прыемна яшчэ гэта сказаць таму, што мне давялося аднаму з першых у нашай краіне зрабіць праграму, прысвечаную творчасці гэтага знакамітага чалавека, знакамітага кампазітара. Пасля прысваення ўстанове імя вядомага кампазітара, дыпламата, грамадскага дзеяча Міхала Клеафаса Агінскага фасад будынка вучылішча ўпрыгожыла мемарыяльная дошка памяці. Такая ж была ўсталявана ў Фларэнцыі, на доме, дзе кампазітар правёў свае апошнія гады. А 1 верасня 2002 года на пляцоўцы перад вучылішчам адбылося адкрыццё помніка Агінскаму. Першы помнік кампазітару ў Беларусі, ён упрыгожыў бы любую сталіцу свету. Такі ж натхнёны, як паланез развітання з радзімай, ён сімвалізуе любоў да айчыны і мастацтва. А як сказаў аўтар твора, скульптар Валер'ян Янушкевіч, любасць да бацькаўшчыны і музыкі адчыняе браму да неба. Цікава, з чым сёння асацыіруецца наш родны дом у нашых былых вучняў. Музыкальное училище для меня это всегда был второй дом, и это было здание, которое производило на меня чисто архитектурное впечатление. Второе, скажем так, по эффекту впечатление было после фасада здания, это актовый зал. Вот актовый зал – это магическое состояние. Я почему-то сравниваю актовый зал Молодеченского училища с большим залом Московской консерватории. Там тоже так же портреты висят. Вот какая-то для меня была аура. Когда я первый раз попал в зал Московской консерватории, то вот не знаю, я почему-то сразу провел ассоциацию с нашим актовым залом. Конечно же, это магический зал, потому что я с детства присутствовал на репетициях. Чаще всего, конечно, это репетиции хора, которым руководил отец, но я помню и репетиции оркестров. Это тоже каким-то образом я, наверное, еще учась в музыкальной школе, еще в мою бытность, я еще учился до того, как была построена школа там в 70-х годах, та, которая была при училище. И поэтому, не знаю, училище – это, конечно же, и не только этот зал, но это и преподаватели, и, наверное, первые преподаватели поколения моего отца. Я считаю, что это музыканты высочайшего класса. И во многих интервью я об этом говорил, что те люди, которые закончили наше музыкальное училище, всегда с благодарностью вспоминают эти имена музыкантов, которых действительно их жизнь была их работа, а их работа была это их судьба. Поэтому спасибо всем, кто меня учил, вообще всем тем, кто связан с нашим музыкальным училищем, с юбилеем, с тем поводом. А юбилей – это повод, чтобы сказать добрые слова и признаться в любви тем людям, которые тебе в жизни сделали добро. То, чем занимается Григорий Семенович Сорока, это просто для меня лично является примером. Это преданность к своей профессии, к музыкальному искусству, это постоянное движение вперед, это создание симфонического оркестра и молодежного оперного театра. И, наверное, он приложил свои усилия, благодаря чему появилась и филиалы Академии музыки. Даже вот тот дворец, который украшает город, тоже, мне кажется, не то, что кажется, он был построен с помощью его устремлений, с помощью его желания. И я думаю, что это все является продуктом вот этой музыкальной жизни, которая централизуется, в общем-то, наверное, в музыкальном училище.